У Могилів прибувають заміжні делегації, які приймають уділ у інвестиційному форумі «Млин поспіху». Представники Японії і Польщі зустрілися з уладами Могилівської області, а керівники туристичних компаній Росії, Польщі, Латвії і Ірана накерувалися у вандровку по знакомітих місцинах Могилівщини. Гэта перша частка так званого туристичного воркшопа, який протягнеться у п'ятницю на головній пляцовці форума спортивному комплексі «Олімпієц». Зараз у олімпійцы ідуць апошнія прыгатаванні. З панядзелка будуць секцыі адпаведна плану размяшчэння. Тут вядучая кампанія рэгіёну, шмат прыватнага бізнесу. Накірункі дзейнасці розныя, ад прамысловасці да турызму. Безусловна, адказнасць большая, асталася времени совсем совсем немного. В этом году, как никогда, форум представляется на более масштабным по своему количеству как участников, так и представительств, в том числе включая иностранные послов и иностранные делегации. Организаторы форуму спадзяюцца, што ён стане самым буйным і па заключэнню контрактаў, у тым ліку і ў сферы турызму. Мы хотим, чтобы наши гости, директора туристических организаций, что-то увидели, может быть, что-то подскажут нам, может быть, что-то сориентируют, в какую сторону нам больше работать. И, конечно, я думаю, что подпишем ряд договоров на сотрудничество и на обслуживание достаточно большого потока туристических групп. Прыцягненне інвестыцый, наладжванне ўзаемавыгаднага супрацоўніцтва, рэалізацыя айчынных тавараў на замежных рынках. Вось галоўнай задачы інвестфоруму «Млын поспіху». Афіцыйнае адкрыццё запланавана ў пятніцу на 10 гадзін раніцы. Андрэй Шуляк, Александр Тарасаў, Навіны рэгіён.